Яшчэ некалькі гадоў таму у Беларусі не было нацыянальнай прэміі ў галіне выяўленчага мастацтва. Сёлета Міністэрства культуры, а таксама Нацыянальны гістарычны музей зладзілі ўжо другую. Трыеннале па выніках прэміі аб'яднала 92 работы, што выбралі з больш як 350 заявак. Мы ўжо рады таму, што ў гэты не проста вельмі год для мастацтва, калі нейкі былі абмежаванні пэўны перыяд на дзейнасць, на выставачную, на музейную дзейнасць. Гэта прэмія ўсё ж такі адбылася, бо работы адбіраліся на працягу ўсяго гэтага года і рабілі мы двойчы кліч, аб'яўлялі, каб як мага больш мастакоў, нават хто недзе знаходзіўся і ў самаізаляцыі, таксама даведаліся і прынялі ўдзел. У 2020 годзе свет адзначае юбілей творчай суполкі «Унавіс». Ідэі заснавальнікаў новага мастацтва на чале з Казімірам Малевічам адчуваюцца і праз 100 гадоў. На сёлетняй трыеннале авангардныя эксперыменты можна ўбачыць і ў афармленні выставы, і, вядома ж, у работах мастакоў. Ёсць работы больш класічнага кшталту, ёсць работы больш такога канцэптуальна авангарднага плана. Але это нармальна, таму што ўсё ж такі тут розныя намінацыі, і ў гэтых намінацыях не стаяла задача паказаць толькі, напрыклад, авангардныя работы альбо работы такога, навісаўскага плана. Мне здаецца, што тэндэнцыя асноўная, которая нам паказвае гэтая выстава, што нашы мастакі, яны шмат эксперыментуюць, нават у класічных тэхніках. На адкрыццё трыеннале сучаснага мастацтва завіталі зорныя творцы. Сярод іх ёсць заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь прафесар Уладзімір Мішчанчук. На экспазіцыі прадстаўлены работы яго сяброў ды калег. Тут няма нейкай такіх рамак. Ёсць адчуванне асобы творцы, асобы яго паразумення сённяшняга дня, сённяшняга часу, сённяшніх умоў нашага жыцця. Гэта мне даспадобы, таму што кожны з іх мае свой твар, а ён непаўторны. Ёсць тут чаму павучыцца, можна атрымаць нейкую асалоду і нейкі імпэт для свайго далейшага будучага. Трыеннале працягнецца ў палацы мастацтваў да 7 жніўня. У гэты ж дзень эксперты вызначаць 10 найлепшых работ выставы, па адной на кожную намінацыю. З уладальнікамі нацыянальнай прэміі ў галіне выяўленчага мастацтва пазнаёмімся хутка ў навінах культуры.